заўсёды Пан Сінамі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас, Ойча з неба Божа, змілуйся над намі, Сыне Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі, Духу Святы Божа, змілуйся над намі, Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі, Святая Марыя, маліся за нас, Святая Багародзіца, маліся за нас, Святая Панна над паннамі, маліся за нас, Маці Хрыстова, маліся за нас, Маці Касцёла, маліся за нас, Маці ласкі Божа, маліся за нас, Маці міласэрнасці, маліся за нас, Маці Прачыстая, маліся за нас, Маці Беззаконная, маліся за нас, Маці Непарушная, маліся за нас, Маці Нявінная, маліся за нас, Маці Наймілейшая, маліся за нас, Маці Найцудоўнейшая, маліся за нас, Маці Добрай Рады, маліся за нас, Маці Стварыцеля, Маліся за нас, Маці Збавіцеля, маліся за нас, Панна Наймудрэйшая, маліся за нас, Панна Хвалы Мудрая, молиться заслуженных, Молися за нас. Успокоя христианам, Молися за нас. Королева Иоанна, Молися за нас. Королева Патриарха, Молися за нас. Королева Пророка, Молися за нас. Королева Апостола, Молися за нас. Королева Мученика, Молися за нас. Королева Веровызнавца, Молися за нас. Королева Главна, Молися за нас. Королева всех святых, Молися за нас. Королева без греху першеродного зачатая, Молися за нас. Королева в небо взятая, Молися за нас. Королева Рожанства Святого, Молися за нас. Королева семья, Молися за нас. Королева Серафимского ордена, Молися за нас. Королева ступа Богу, Молися за нас. Королева Беларуси, Молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, выслухай нас, Пане, выслухай нас, Пане, Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Святая Богородица, Каб сталі мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молимся. Просим Тебя, Пане Боже, дозволь нам словом Твоим тешиться трывалым здоровьем души и тела. И прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку и одарить вечнай радасцю. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Малітва святога Бярнарда. Памятай, Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да Цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнуся. Да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй ласкава і выслухай. Святы Арканёле Міхаіл, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай спісь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Таямніцу сакрамэнта Господа нашего, тратить собой Божого заповедь, что нам разум не убачить, свято веры принесе, Богу вечному Тройцы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного жития, Духу, что от них походит, да Отцу вечного святла. Амэн. Молімся. Божа, праз пасхальную таямніцу Хрыста Ты адкупіў усіх людзей. Захоўвай нас праў Тваёй міласэрнасці, каб мы, няспынна згадваючы таямніцу нашага збаўлення, удастоіліся атрымаць яе трон праз Хрыста, Пана нашага. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падака вечна, хай будзе Езусу чэсць і хвала. Хай будзе чэсць і хвала і праслаўленне Езусу, чэсць і падака вечна, хай будзе Езусу Чэсць і хвала, хай будзе чэсць і хвала і друга. Амэн. Ласка нашага Пана Езуса Хрыста, любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Дарагія, усім прывітанне на святой Імшы. Сёння асаблівым чынам ушаноўваем Найсвяцейшую Панну Марыю з Фацімы, якая аб'явілася тром дзецям Фаціме ў 1917 годзе, 13 мая, і заклікала ў першую чаргу да навяртання, да шкадавання за грахі, прасіць Бога аб міласэрнасці. І мы сёння згадваем той момант, пасля якога прайшло ўжо шмат гадоў, больш чым 100. І праз заступніцтва Марыі хочам маліцца ў першую чаргу для навяртання для нас саміх, навяртання для нашых сэрцаў, таму што гэта першы крок да святасці. Сёння таксама молімся ў наступных інтэнцыях. Брат Максім моліцца за Валянціну, дзень нараджэння, просячы Бога патрэбнай ласкі, заступніцтва Маці Божай. Я малюся аб жыцці вечным для святой памяці Марыі 10 год пасля яе адыходу з гэтага света. Таксама за памерлых Владзіслава, Францішка, Аліцыю, Андрэя і Мірабію, просячы Бога, каб у сваё вечнае валадарства. Каб годна скласці найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашы грахі. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, Думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Пане наш Божа, Ты ўчыніў найсвяцейшую Маці Твайго Сына, таксама і нашаю Маці. Дай нам сілы з дня на дзень дзейсна пашыраць валадарства Хрыста, нястомна трываючы ў пакаянні і малітвах за збаўленне свету, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні некаторыя з тых, хто прыйшоў з Юдэі, вучылі братоў: «Калі не будзеце абрэзаныя паводле звычаю Маісея, не зможаце быць збаўленымі». Калі распачалася немалая спрэчка і змаганне Паўла і Барнабы з імі, было вырашана, што Павел і Барнаба і некаторыя іншыя з іх пойдуць у гэтай справе да апосталаў і старэйшых у Ерузалем. Яны ж, пасланыя Касцёлам, праходзілі праз Фінікію і Самарыю, расказваючы пра навяртанне язычнікаў, і вельмі ўзрадавалі ўсіх братоў. Калі прыйшлі ў Ерузалем, былі прынятыя Касцёлам, апосталамі і старэйшымі. Распавялі яны, што Бог учыніў з імі. Тады паўсталі некаторыя з кола фарысеяў, якія паверылі і казалі: «Трэба абрэзаць язычнікаў і загадаць ім, каб яны захоўвалі закон Маісея». І сабраліся апосталы і старэйшыя, каб вырашыць гэтую справу. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Узрадаваўся я, калі мне сказалі: «Пойдзем у дом Пана». Вось стаяць нашы ногі ў брамах тваіх, Ерузалем. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Ерузалем пабудаваны як горад, дзе ўсё злучана ў адно. Туды ўзыходзяць пакаленні, пакаленні Пана. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Каб паводле сведчання Ізраэля праслаўляць імя Пана. Там стаяць судовыя троны, троны дому Давіда. З радасцю пойдзем у дом Пана Бога. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Заставайцеся ўва мне, а я ў вас, кажа Пан. Хто застаецца ўва мне, той прыносіць багаты плён. Алелуя, алелуя, алелуя. Пан з вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Я сапраўдная вінаградная лаза, а Айцец мой вінаградар. Кожную галінку ўва мне, якая не прыносіць плоду, Ён адразае, і кожную, якая дае плод, Ён ачышчае, каб давала яшчэ больш пладоў. Вы ўжо чыстыя, дзякуючы слову, якое я сказаў. Заставайцеся ўва мне, а я ў вас. Як галінка не можа прынесці плоду сама з сябе, калі не застанецца ў вінаграднай лазе, так і вы, калі не будзеце ўва мне. Я вінаградная лаза, вы галіны. Хто застаецца ўва мне, а я ў ім, той прыносіць багаты плён, бо без мяне нічога не можаце зрабіць. Хто не застаецца ўва мне, будзе выкінуты вон, як галіна, і засохне. І збіраюць іх, і кідаюць у агонь, і яна згарае. Калі будзеце ўва мне, і словы мае ў вас будуць, прасіце, чаго захочаце, і станецца вам. Гэтым уславіцца Айцец мой, калі вы прынясеце багаты плён і станеце маімі вучнямі. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Дарагія сёстры і браты, сённяшняе Божае Слова, якое мы чулі, асаблівым чынам Евангелле пра вінаградную лазу, нагадвае нам пра сэнс жыцця чалавека, у першую чаргу пра жаданне, хіба што кожнага з нас, каб прынесці нейкі плён у сваім жыцці. Каб наша жыццё не было пражыта намарна, каб яно Было карысна ў першую чаргу для нас, для нашых дзяцей, для тых, хто будзе жыць пасля нас. Конечно ж, для гэтага чалавек ўсё робіць, розныя рэчы робіць для таго, каб так было, для таго, каб здзейсніліся нейкія мары, нейкія жаданні, памкненні, планы. І сапраўды, калі паглядзім на свет, то бачым, што ўсе нейкім чынам недзе бягуць. Зараз толькі, калі эпідэмія, то трошкі чалавек мае магчымасць затрымацца, засяродзіцца на больш глыбокіх справах сэнсу свайго жыцця. А так звычайна, то ўсе знаходзімся ў нейкіх спаборніцтвах адны перад другімі, стараемся нешта здабываць, пра нешта клапаціцца, і гэта не заўсёды тое, пра што так па-сапраўднаму трэба клапаціцца. Конечно, мы клапоцімся пра плён. Езус сёння гаворыць, параўноўваючы сябе да вінаграднай лазы, а тых, хто яго слухае, да галінаў вось гэтай вінаграднай лазы. І падкрэслюе тое, што толькі у лучнасці з ім магчыма поўнае жыццё. Магчыма, каб гэты плён быў сапраўды поўны, каб гэты плён меў сэнс для таго, каб не пражыць жыцця надарма. Памятаю, хтосьці мне казаў, што можна, хтосьці з братоў, пра тое, што чалавек, калі выходзіць з гэтага свету, ну, не важна, у якім узросце, можа, нават, да? Але як бы гісторыя пра яго хутка забывае. Конечно, ёсць людзі, пра которых доўга памятаюць, которые нешта сапраўды здзейснілі ў сваім жыцці. Але так звычайна складваецца, што мы хутка забываем пра тых, хто жыў перад намі. Ну, як бы гэта розныя сітуацыі, розныя клопаты там сціраюць з памяці паступова тых людзей, якія жылі, якіх мы ведалі. І гэта сапраўды гэта чарговасць рэчаў, з которой мы сустракаемся. Але вось у перспектыве гэтых слоў, пра якія гаворыць Ісус Хрыстус сёння, гаворыць пра вось гэты сапраўдны плён, пра тое, што быць шчаслівым магчыма толькі ў еднасці з ім, то гэта намнога больш важнейшае, чым нават памяць у людскіх сэрцах, у людскім розуме. І, як бы, конечно, тое, што сёння ўзгадваем успамін Найсвяцейшай Панны Марыі з Фацімы, якая заклікае праз дзяцей нас на пакаянне, на вяртанне, то гэта таксама вось гэтыя словы Езуса пра галіны, якія адлучаны ад вінаградніка, якія абразаюцца, которые не прыносяць плёны, не бываюць укінутыя ў агонь. Марыя проста, клапоцячыся пра вось гэтую праўду у святле Евангелія, заклікае нас да таго, каб усё ж такі імкнуцца да таго, каб Божая воля была ў нашым жыцці рэалізавана, каб усё ж такі на першым месцы для кожнага чалавека быў Бог, не розныя клопаты, не нават клопаты зараз пра наше здароўе, пра тое, каб не заразіцца і так далее. Это ўсё важна, это ўсё неабходна для таго, каб клапаціцца пра сябе і пра тых людзей, якія ёсць побач нас. Але ўсё ж такі на першым месцы для кожнага павінна быць Божае валадарства. Толькі тады наше жыццё прыносіць плод поўны. Толькі тады наше жыццё мае сэнс. Толькі тады, калі мы застаёмся ў Хрысце. Няхай святло Божага Евангелія сёння нам у гэтым дапамагае, на заступніцтва Маці Божай Фацімскай умацоўвае. Амэн. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, якая па волі свайго Сына стала духоўнай маці ўсіх людзей, з даверам скіруем да Бога нашыя просьбы. Молимся за святы Касцёл, каб ён наследаваў беззаганную Марыю ў пакорным служэнні Богу і людзям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу Айчыну, каб пад апекай Маці Божай яна вытрывала ў вернасці Хрысту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб кожная маці брала прыклад з ахвярнай любові Багародзіцы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія жывуць у граху, каб яны пачулі голас Бога, які заклікае іх да навяртання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб Божым благаслаўленні і патрэбных ласках для Валянціны ў дзень нараджэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых Марыю, Уладзіслава, Францішка, Аліцыю, Андрэя, Мірабію, просячы, каб Пан Бог дараваў ім грахі і прыняў да свайго валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за супрацоўнікаў службы аховы здароўя, просячы, каб Пан Бог падтрымліваў іх у штодзённай працы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб штодзённыя сустрэчы з Богам вучылі нас быць пакорнымі і ўдзячнымі за Яго міласэрнасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Выслухай, Божа, малітвы Твайго Касцёла і ўчыні, каб пад мацярынскай апекай Найсвяцейшай Панны Марыі ён вёў усіх Тваіх дзяцей да нябеснай Айчыны. Праз Хрыста, Пана нашага. Амінь. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб плод зямлі і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб яно стала для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх, на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Прымі, святы Ойча, гэтую ахвяру нашай пакоры, якую мы з радасцю Табе складаем, аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, і дай нам, удзельнікам Хрыстовай ахвяры, суцяшэнне на гэтым свеце і вечнае збаўленне праз Хрыста, Пана нашага. Амінь. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрца. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты ўчыніў у сваіх святых, аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Тваю дабрыню і велічаем Цябе словам яе гімна. Вялікія справы Ты ўчыніў на ўсёй зямлі, і сваю міласэрнасць распасцёр на ўсе пакаленні. Ты глянуў на пакору сваёй слугі і праз яе спаслаў людзям Збаўцу Езуса Хрыста, Твайго Сына і нашага Пана. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышыні. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышыні. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Ісуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. А гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, а имя вызнаем Твое воскрешение и чакаем Твоего присягу. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету і дазволіў убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа, Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі, імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху І захаваныя ад усялякага неспакою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё ўладарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй дарыць яму супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа. Радуйся, Дзева Маці, бо Хрыстус устаў з мёртвых. Алілуя. Старонка 17. Езу, сэрцы Ты маім, радасць збаўлення мне адкрыў, стаў для мяне крыніцай ласк. Будзь праслаўлёны, Божа наш, што для Цябе ўчыніць магу, каб паказаць любоў маю, волю Тваю заўжды трымаць і душу чыстай захаваць. Цела Хрыста. Цела Хрыста. Амэн. Молімся. Пане наш Божа, Ты ўмацаваў нас пасхальнымі сакрамэнтамі. Ушаноўваючы Маці Твайго Сына, пакорна Цябе просім, каб Езус, якога мы прынялі, прабываў у нашым смяротным целе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Разам з ветрам, куды-небудзь далёка. Бо інтэрнэт нам трошкі паляцеў, як вецер ён слабейшы занадта. Ганяе вецер інтэрнэт, але тады сувязь слабейшая. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец, і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуй Пану Богу. Старонка 68. Радуйся, неба, владарка, Бо той, каму ты ёсць маці, з мёртвых паўстаў згодна слова, а ты маліся за нас Бога. Алілуя, алілуя. Цешся і радуйся ў небе, за нас маліся ў патрэбе, каб мы ў небе спявалі, Бога Цябе праслаўлялі. Алілуя, алілуя. Thank you.